Усім прывітанне, з вами зноў Кузьміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і гэтае абмеркаванне мы зараз працягнем з палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым, які адмыслова прыйшоў у кашульцы з кароткім рукавом, каб Краўцоў Іван пазайздросціў яму. Прывітанне, Віталь. Бо цёпла на улице, вось одна прычына, не хадзіць же весь час в той майцы, якой я часто да цябе хожу. Трэба показать, что у меня не одна майка, а ёсць яшчэ і кашуля. Ну так, так вот мы такие бедные мигранты, вось у нас только одна майка, одна кашуля. Да, тым не менш, ты вот слушна заўважыў, что ёсць одна тэма, якая як тая майка пастаянна прысутнічае у нас с тобой у эфиры. Гэта тэма Трампа, але давай, можа быць, пачнем трошку з іншага, хотя без гэтага с тобой все одно ніяк не абысціся, мы до гэтай тэмы звернемся. Я только рад, меньше Трампа, бо это самая тяжкая тэма для анализа, да. Тут с тобой згодны, але вот ты ж не шукаешь легких шляхов, да, тому да. Але давай вернемся на пару дзён таму да канферэнцыі «Новая Беларусь», у якой ты браў удзел у якасці мадэратара, прычым панелі дыскусійнай, што таксама вельмі адказна і непростая справа. Гэта я не прыніжаючы сваёй ролі мадэратара іншай панелі, але тым не менш, агульныя твае ўражанні ад гэтай канферэнцыі. Ну, я б сказал таким философским словом, могло быть и горш. Мне здаецца, все нормально. Мне здаецца, максимальные погляды в рамках вось гэтай структуры маецца на увазе широко, то, что называется, демократычные силы, были представлены. Кто не хотел, не прыйшоў. Я непосредственно говорил з некаторымі людзьмі, бо я люблю падтрымліваць адносіны самыми рознымі, і прыятельскія, можа нават большие, с людьми, которые не любяць офіс там Тихановской. Некаторые з іх былі запрошаны, не прыйшлі. Некаторые з іх ужо не запрашаюць. І внутри гэтых дэмакратычных сілаў ёсць даволі шмат, умоўна скажем, такой памяркоўнай, не зусім уже маргінальнай, не зацятая пазіцыя, кшталту там Егорова, Кныровича. Все яны мелі, скажем так, магчымасць выступіць, все яны даволі рэзка крытычна выступалі. В дадзеным выпадку я не уяўляю, скажем, што магло бы быць больш прадстаўніча, чым то, што офіс. Я нейкі момант баяўся, калі мяне запрасілі якасці ведуча, я ўбачыў, якія будуць удзельнікі, ўбачыў, што яны реально будуць супрацьстаяць адзін аднаму, асабліва паводле там нашай Нівы і іншых СМІ. Самая яркая была дыскусія паміж Жыхарам і Кравцовым, где я реально боялся, что они подскочат и начнут показывать, что они умеют руками. Ведаете, славутая фраза Франока Вечерки: а что Кравцов умеет руками? Со своими бицепсами. Жихар так само выглядает человек не самый худенький. Так что я уже некий момент, когда Жихар сказал: куплю тебе билет до Минска, там домовляюсь с Лукашенком. Думаю, там, я перебольшую, конечно, утрирую там. Але, реально, что размова была резкая, вострая, и разом с тем по сенсу. Так што рэзкія вострыя размовы, дыскусіі былі, розныя погляды былі, але было нешта агульнае. То бок я, можа быць, заўсёды такі, не беру негатывісцкі фон да большасці падзеяў, спрабую знайсці нешта менавіта з пункту гледжання лагічнага, рацыянальнага, нешта такое, што адбылося лагічна-рацыянальна. В гэтым сэнсе, вось канферэнцыя показала, што дыскусіі внутрі даволі вострыя ёсць, але гэтых людзей, якія гэтыя дыскусіі пачынаюць, акрамя, можа, самых, скажем, рэзкіх, ніхто, в прынцыпе, не выштурхоўвае, ніхто не адмяняе там ні... Яны самі устаюць і сыходзяць. Да, ні Кравцова, там, ні Кныровича, там, ні гэту моладзевую Прокопчык, якая таксама, скажем, любіла сена за гэтыя 2 дні праявіць самых розных бакоў. Так што вот я бы ацаніў, што я думаў, нават будзе большай такой, скажем, гамагеннай згоды. А то, што за 2 дні я назіраў, гэта было больш рэзка, чым я чакаў. Вот я б нават так сказаў. Тым не менш, от глядзі, ёсць з аднаго боку такое меркаванне, што гэтая канферэнцыя больш нагадывала нават не рэспубліканскага ўзроўню, а абласны з'езд камсамола.
с аднаго боку, з другога боку, калі браць, скажем, пазіцыю Петрухіна, якога не пусцілі, кагосьці запрашалі, ён не пайшоў, кагосьці не запрашалі, а хтосьці сам хацеў, і яго не ухвалілі яму запрашэнне, там Петрухін, Добратвор, там шэраг іншых людзей, і яны лічаць, што тут ператварэнне увогуле у такую лукашэнскаўскую структуру, якая увогуле не хоча чуць крытычных апанентаў. Слухайте, ну это не зусім так. Ну, вот умоўно скажем, я ввогуле калі вайшоў, я здзівіўся, наколькі малая зала была. Там палова весь час круцілася в коридорах, вось, паколькі в залу, бо все, хто прыйшоў, ну, весь час 40% не могло сесть. Яны круцілись не только тому, что хотели каву попить, а там просто не было места всім сесці. Ну, это на пачатку. Ну да, на афіцыйным пачатку, там, да, на маёй панелі, на тваёй панелі, але потым как бы месца было. Месца было, потом другі дзень, відаць, уже. Ну и другі дзень, ну и была другая зала, дзе можна было, ну как бы так, другая зала это с телевизором. Я про тое, что, ну, как бы, які вот назвал ты два прозвища, но я не хочу так уж, ну реально, ну а кто яны, так сказать, такие, кого представляюсь? Ну все-таки активистов, ну, які хотели бы сказать фи вось гэтым структурам, ну десятки, сотни, как бы кожны из них хотел бы прийти для того, каб сказать, як я вас их не воспрымаю и як я лічу, что вы все идиоты и не то робите. Ну які сенс в таким запрашэнні? Некая любая структура, она, ну, прадугледжвае як мінімум, ну, дыалог в рамках гэтай структуры. Ці былі б, напрыклад, тут умоўныя лукашэнкаўцы в Беларусі, которые таксама даслалі бы запрашэнне, ну, такого не было. Я хочу прийти сказать, что Лукашенко наш президент, а вы все беглые, хутка сядете. Вот ну, трэба такого человека запрашаць ці не? Ну, які сенс тады? Маецца на увазе, что все-таки, ну, заўсёды, слухайте, я с 89-го года быў на розных мерапрыемствах дэмакратычных сілаў. Самы першы з'езд БНФ, я не был тады яшчэ маленькі был, але мне рассказывали, что долго не могли его пачаць, паколькі выступали розныя, ну, скажем, не абавязкова там не агенты, а просто специфичные люди с разными дурацкими пытаниями, пакуль там Пазняк не взял слово, все, спыняем гэты балаган, пачинаем з'езд. Это было там хвілін 15-20 не могли пачаць. И так бывало на розных з'ездах, калі заўсёды нават члены партии одной, ну, пачинаюць выставлять мільён нейкіх пытанняў філасофскіх, что такое каханне, что такое жыццё, в чым сэнс жыцця і што в сэнс нашай партии, ну, я умоўна утрырую, на якія немагчыма адразу адказаць, і якія просто, ну, подрываюць любое мерапрыемство. Я не бачу ніякай праблемы, ну, что кого-то не пустили. Ну, да, не всіх магчыма пусціць, пускали все-таки людей з пэўнай, ну, грамадскай вагой, можа быть. Ну, я разумею твою позицию с того пункту гледжання, что тых вот людей, якія прыйсці для того, каб сказать, я 3 дня за вами бег, каб сказать, як вы мне абыякавыя, і ўсё. Ну, зразумела, как бы сэнсу мало. Ну и все, час занялі, а вынік які. Ну, ты назвал гэтай прозвішча, але да прыкладу, той же самый Петрухін, да. Ён как бы кажа, что ён крытычны, але я прыйшоў бы, каб задаць вострыя пытанні і пачуць на іх адказы, на якія вот ніхто у тым ліку праплачаная офісам журналістыка кшталту Цыганкова з Лукашуком пытанні не зададуць. Мне здаецца, все вострые пытанні былі зададзены, куды яшчэ там можна, і что-то Петрухін думае, што ён такі, ну, надзвычайны, што ён что-то можа задаць, што не задалі іншыя людзі, ну, скажем, больш грунтоўныя, і я б мягчэй сказал, можа быть, больш палітычна і інтэлектуальна дасведчаныя, скажем так, асцярожна. Колькі людзей там было негатыўных і пытанняў, асабліва ў другі дзень, і нейкіх выказванняў, што ну реально, это ж есть люди, которые хочуць, ну, нейкую справу рабіць, а есть люди, якія, ну, хочуць скандалу, хочуць увагі. Ну вот нават не ведаю, что ты тут от меня добиваешься, вот как бы якіх адказаў. Не, адказы, просто твоё бачанне такое, что ці сапраўды варта, ну, как бы усім прысутнічаць, даваць магчымасць усе спектры, каб прыйшлі, каб тыя, хто ладзіў свой, умоўна кажучы, сход неабыякавых, каб маглі таксама прыйсці вот на гэты сход. І Франак жа туды прыйшоў,
Чаму ім не прыйсці вот прадстаўнік схода неабыякавых Пятрухін, каб ён там акрамя Петрухіна хто-то яшчэ хацеў ці ён адзін. Ну там ввогуле я ўжо не беру тую версію, што некаторыя заявлялі, што ён маўляў там будзе здымаць, а гэта маўляў пагроза бяспекі, хаця там жа все здымалі. Я думаю, эта версія не зусім верная. Ну але я маю сказаць, што любая структура, арганізацыя все-таки можа людзей, которые ўжо на ее думку вельмі настолько далёка адышлі ад нейкіх асноўных прынцыпаў гэтай структуры, што яны лічаць уже немэтазгодным іх запрашаць на свае, умоўна скажем, нейкія спатканні. Ну такая быть прафесійная арганізацыя БАШ. Ці будзе она запрашаць там в Беларусі, ще это магло быць до 19-20 года, калі нейкіх умоўных, скажем, прадстаўнікоў улады лукашыстаў маглі запрашаць на сваё. Ну і то это давно ўжо не было, яны не хадзілі. Ці там зараз запрашаць кагосьці на нейкі умоўны з'езд, человека, которых скажа, что вас всех трэба разганяць, что вы нічога не вартыя. Ну вот сэнс які. Ну я як бы не бачу гэтым. Ну не можа быць сапраўды аб'яднання ўсіх абсалютна з усімі рознымі поглядамі. Любая структура, она как-то вызначае свае асноўныя прынцыпы каштоўнасці, і калі людзі крытычныя да іх, ладно, внутры гэтых прынцыпаў. А калі яны зусім ужо заяўляюць, што яны как бы зусім іншыя маюць прынцыпы каштоўнасці, якое можа быць супадзенне тады? Добра, давай завяршаючы гэтую тэму. Усё ж такі, ты як палітычны аналітык, папрысутнічаўшы на гэтым мерапрыемстве, пачуў рэальную і, можа быць, такую прыцягальную стратэгію на наступны час. Не будем казаць нават пра 5 гадоў, хаця бы на бліжэйшы год. Я бы такога нават себе і не ставіл такой задачи, штось такое пачуць. Паколькі памятаеш, у нас пасля першого, як я называю, з'езда Ціхановскай, канференцыі в 22-м годзе у нас был эфир, і я говорил, что якія прогнозы, кажу, что бы там не придумлялі, як бы не рабілі, ёсць нейкія аб'ектыўныя рэчы, что папулярнасць і, скажем, прадстаўнічасць у СМІ, скажем, праглядання там всіх прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў будзе паступова спадаць. Калі не здарыцца нічога ў Беларусі, так сказать, што оно магло здарыцца, то гэта такі працэс, нельга сказаць слова нармальны, но такі аб'ектыўны і, відаць, пэўным сэнсе непазбежны. Это мы с тобой говорили у ці 21-м, ці 22-м годзе, думаю, 23-м все-таки. І все гэта дзейнічае, все адбываецца паводле гэтага прагноза. Мы бачым зніжэнне там цікавасці, мы бачым зніжэнне праглядальнасці розных сюжэтаў, которые звязаны з дэмакратычнымі сіламі. Мы бачым павелічэнне незадаволеных колькасці, мы бачым павелічэнне розных скандалаў і, скажем, асабістых персанальных гісторый альбо скандалаў, супярэчнасці ўнутры. І гэта такая рэч, якая, паўтаруся, і тады, што гаварыла, зараз, напэўна, в дадзены момант я не бачу нейкага пералому, будзе, можа быць, працягвацца. Калі не рэзкае зніжэнне, вот ужо нейкі ўзровень, который зараз некаторыя называюць нейкім дном, магчыма, можа быць, і яшчэ ніжэй будзе дно, вот в гэтым сэнсе. Кажуць, вот столькі мала там праглядала, выніку там зараз маем 10, там 12 тысяч цю канферэнцыю. Но гэта не узгадваюцца ўсе гэтыя нашы дэбаты, дыскусіі, якія былі до 20-го году, чаму людзі не выходзяць там, напрыклад, на мітынгі 25 сакавіка. А раптам бац, калі была, там ці в меншай ступені стагоддзя, все-таки некалькі десяткаў тысяч прыйшло стагоддзя БНР, ці калі было там дармаедскія былі гэтыя пратэсты, ці уж калі браць самае галоўнае 20-й год, раптам бац, людзі выйшлі, бо яны адчулі стымул, адчулі інтарэс, адчулі, што ад іх нешта залежыць, што можа нешта адбыцца, што можа адбыцца нешта гістарычнае. Тады людзі кідаюцца, тады мільённыя прагляды, тады сотні тысяч на вуліцах. А зараз у людзей няма такога адчування, што вот з'езд, чарговы, штосьці там зменіць, ці паверне там, ці крылы у дэмакратычных сілаў вырастуць. Таму і няма вялікай праглядальнасці. Многія даведались там з
артыкулаў в іншай прэсе з кароткіх, навошта глядзець всю канферэнцыю 2 дні, это трэба там палітычным аналітыкам і некаторым зацятым журналістам, якія гэтым жывуць. Вось, нават не все удзельнікі там все это 2 дні праглядалі, самі удзельнікі канферэнцыі. І я кажу, што ну, это натуральна, што пакуль няма прыкметаў, што гэта вось штосьці могуць быць нейкія перамены, можа нешта адбыцца, можа быць стымул гэта глядзець. Ну вось разварушыў трошки Ціхановскі, калі выйшаў, так, все СМІ атрымалі тады прагляды, на Маліне ён пад 300 тысяч быў, дарэчы, паказальна, да, што сама Светлана набрала там 100 тысяч, по-моему, вось, а Сергей 300 тысяч. Ну, как бы, ён новы чалавек, ён маўчаў 5 гадоў, его все хочуць пачуць, і ясна, што і з ім будзе такі ж самы эфект, ну, трошки зніжэння інтарэса, калі ён скажа все, што можа, калі ён нейкія крокі зробіць, все іх паспеюць пакрытыкаваць і абсмяяць, як это у нас звычайна бывае, і інтарэс да яго знізіцца. Гэта такія, пакуль не адбываецца нешта такога, што вот в паветры з'яўляецца, што вось нешта можа адбыцца ці з Беларусю, ці вакол Беларусі, і што народзіць зноў інтарэс, это ж людзі нікуды не дзеліся, што ў Беларусі за межамі людзі, скажем, якія не ўспрымаюць гэтую ўладу, яны тыя ж самыя мільёны, яны там в Беларусі жывуць, яны не сталі любіць эту ўладу. Но пакуль ім няма ніякага інтарэса чарговы аналізаваць і праглядаць чарговы піск дэмакратычных сілаў, ну, ёсць яны, слава Богу, там змагаюцца, што там можа быць новага, думаюць вот так звычайныя людзі. Ну, слово піск дэмакратычных сілаў, я думаю, што спадабаецца прапагандзе, да, зараз выражаць і паставіць. Давай перайдзем да іншых тэмаў і перайдзем праз пытанне ад Вожыка Патрыёта. Віталь заўсёды катэгарычна кажа, што рэжым не зацікаўлены ўцягвацца ў вайну. А Лукашенко ўжо пачынае казаць, ну, гатоўцеся ваяваць, дзевачкі, гэта пра што? Чарговае запалохванне? Ну, слухайце, не новае, ён гатоўцеся, там ён кажа заўсёды, і нават до 22-го, до 20-го года, там памятаеце гэтых чыноўнікаў ваенная апранал, там гэта сапраўды не новае. Тут нічога не адбылося такого, каб былі нейкія у мяне падставы змяніць сваё меркаванне, которое, безумоўна, не толькі маё, што Лукашенко абсалютна не зацікаўлены, каб Беларусь вступила в войну. Для яго это палітычная катастрофа, для яго это Но ён не зацікаўлены, а можа выйсця ў яго іншага не будзе. Да, і таксама про это разважаюць. Я памятаю, што калі 22-м годзе я заяўляў, што ён не ступіць, то тады было недзе процент меркавання. Ну, у меня был один з першых двубояў у 22-м годзе. Не буду говорить, хто супраць каго, каб людзей там не... что они не самые лепшие прогнозисты оказались, но это люди, которые так весь час говорят. Але человек, который мне отстойвал, что вот я не лечу, что Беларусь вступить 20%, а человек, якая отстойвала, что вот Беларусь, Путин загадае и в ближайшие месяцы вступить в войну, говорила она в 22-м годзе, за ее проголосовала у нас на Белсате 80% в моей программе «Двубой». Такие были меркаванні. И я, не глядячи на это меркаванне, находил себе силы, хотя, ну, знаешь, масса давить, вось, але нет, заявить нет, ён не вступить в войну. И зараз тым больше, еще меньше поставил, чем это было в 22-м годзе. Паколькі он разумее, что, ну, и невядома, што будзе, як беларусы да паставіцца, вядома, негатыўна, як яны актыўна да гэтага пачнуць негатыўна ставіцца. А то, што ён зараз, ну, это ён гаворыць, каб Расія адчувала, што да, ён саюзнік, ён там рыхтуе. Ну, это ж реально, што можна Лукашенко робіць, і все больш прадпрыемстваў пераходзяць на ваенныя рейкі, працуюць на расійскую абаронку, пра што ў мяне в дыскусіі гаварыў Жыхар, калі самыя нашыя вядомыя цывільныя прадпрыемствы зараз напалову робяць там не просто нейкого адзення шьюць, а робяць реальныя снарады там і кулі і гэтак далей, якія забіваюць украінцаў. Гэта все Лукашенко робіць, но гэта все, па-першае, ну, ён адчувае, што за гэта мало хто робіць там ваенку для России, там за гэта не прилетіць так моцна, і Путин это патрабуе, это нельга от этого адбіцца, і за это грошы плаціць, за гэта беларуская эканоміка. Вот ад чаго ён будзе адбівацца? Ну як адбівацца? Ён же не то, что там ідзе супраць Путина, ён кажа,
кажа ему, что разумеешь, это нам с тобой не трэба, это нам с тобой будет только горш. У мяне тут калі мы пойдуць мои войскі на Киев, адразу Польша пачне мяне атакаваць с Літвой, они ж только чакаюць этого. Да і Украина пачне разбомбіць наши там нафтозаводы, і что тады, хто будзе пастаўляць бензин расійскаму войску. Ён доказывае аргументами, что вступление Беларусі в войну зробіць горш не только Беларусі, что его улада откажется под пагрозай, але і России. Ну и наколькі мы бачым за гэтые 3 гады, ну, Путин эти аргументы успрымае, и это нават, ну, пытанне, ці націскае ён нават, ці патрабуе на то от Лукашэнкі. Можа, нічога такога і нема, і на самой справе яны, у іх это мир і згода полная, і ніякага уціску Путина на Лукашенко вступаць в войну не існуе. Это только в наших фантазиях. Стась Дмуховский: так белорусы уже воюют против Украины, а белорусы особные с русским миром у голове и записываются и идут по контракте. Да, такие есть. Размова ідзе про офіцыйнае беларускае войска, якое загаду не атрымала і массовага на дзяржаўным узроўні рашэнне пайсці і воевать. Что Россия, что Украина воюют от американцев до немцев, до корейцев, кто хочешь, полный рационал, ну то за так званых добраахвотников, кто хочет на той ці іншы бок прийти. Да, вон там на боку России воеваў нават американец, сын ФБРовской чиновницы. Так на подставе гэтага можно сказать, что ЗША воюе супраць Украины. Але давай про іншае. Все ж таки працягнем гэтую тему, потому что не так шмат часу, як хацелася б, с тобой можна гаварыць доўга. Давай звернемся до тэмы Лукашэнкі, але праз інтэрв'ю Шустера. Не інтэрв'ю, а артыкул у Тайме, дзе ён напісываў, як увогуле і дамаўляліся, і праходзіла гэта інтэрв'ю, і на падставе гэтага матэрыяла, да прыкладу, Роза Турарбекова зрабіла выснову, што Лукашенко больш Трампу не патрэбны, што Келах прыязджаў, ён сваю місію выканаў, і ніякага вот больш там дыялогу там ці перамоваў, трэка перамоўнага, як любіць казаць Франак Вячорка, нема. На гэтым усё. Александр Фрыдман, напрыклад, зрабіў выснову, што гэта дрэнны знак для беларускіх палітвязняў, таму што далей вот таксама выснова гэтага трэка не будзе, і адпаведна вызваленняў у межах гэтага перамоўнага трэку таксама бліжэйшым часам не будзе. Я бы такі жорсткі не любіла, але логіка ў такіх высновах ёсць. Она такая, што, ну, як самі амерыканцы расказалі там, што галоўнае было, ну, скажем, падабраць ключики да Путина, так, праз Лукашенко. Можа быць, спытаць, ну, все-таки Келах, сапраўды, нагадаем нашим гледачам, не все это, чытачам, не все это павінны ведаць, ён прадстаўнік ЗША па перамовах па Украіне. І ён менавіта гэта яго была стратэгічная мэта. Уж палітвязні былі, ну, сапраўды такой другаснай мэтай, паколькі, ну, не мог амерыканскі бог прыехаць, і каб не было нейкага, ну, такога выніка для СМИ яркого, вот, что мы сустрэлись с диктатором, а что за это? Вот за это выпустили 14 палітвязняў, у тым ліку вельмі вядомага Сергея Тихановскага. Але асноўнай задачай, конечно, было прамацаць неяк пазіцыю Лукашэнкі, што ён можа ведаць пра Путіна, што ён можа падказаць, і ці можа ён, як Лукашенко сам заяўляе весь час, і зноў-такі ў гэтым інтэрв'ю, што хоча, каб перамовы былі вот в Беларусі, каб Беларусь была пасярэднікам. А в чым сапраўды гэта, ну, скажем, негатыв і абвал, што зараз Трамп непасрэдна выйшаў на Путіна, мы ведаем, са страхам, думаю, што зараз ты не пачнеш задаваць пытанне пра гэта, пра Аляску, мы ведаем, што яны будуць сустракацца, так навошта ему ўжо... На расійскай тэрыторыі пад назвай Аляска. Навошта ему ўжо Лукашенко, калі ёсць, так сказаць, непасрэдна. Это, умовно скажем, калі прыносіць там, ведаеш, шакаладку сакратаркі, каб яна дапусціла до начальника. Вот Лукашенко гэта сакратарка, якой прынеслі шакаладку, экспромт, только что придумал. Принесли шоколадку, как мог сказать, какие настрой у шефа, и ці варта до его ісці. Вось. А тут, калі уже прошел кабинет до шефа, то что секретарка? Може идти до дому, уже толку з ее ніякага. Я непосредственно маю параход до самого начальника, и секретарка мне уже не потребная. Так что, да, у гэтым сэнсе ёсць такі, скажем, негатыў, и теперь нам всем, ну, с замиранием доведется чекать, что там может адбыцца ў гэтай Алясцы. На гэты конт уже столькі всего напісана, што
что просто ну не ведаю які бок тут можа все павернуцца. Давай мы можа быть до гэтай тэмы ну дакладней прогноз на не тое что у які бок павярнуцца а чым это можа адбіцца на нас мы там трошечку пазней зараз может быть працягнем гэтую тэму палітвязняў з іншага тэму але про Трампа і Сергей Тихановскі вось у нас у студыі в інтэрв'ю і про гэта казаў Вадим Прокоп'ев таксама у сваёй размове что будзе закидывать спрабаваць закінуць у адміністрацыю Трампа каб дайшло до яго самога і про тое что все ж таки зрабіць намаганні каб ён зрабіў намаганні вот это слово про тое что Трамп можа адным там словам вызваліць беларускіх палітвязняў. Твоё бачанне ці атрымаецца сёння ўжо вот маючы тую сітуацыю і тое бачанне сітуацыі якое ёсць і ў свеце і ў Беларусі дагрукацца да Трампа з беларускімі пытаннямі і нейкім чынам схіліць яго да таго каб ён ўсё ж таки гэты трек ну как бы працягнуў каб гэта слово сказаў каб палітвязні выйшлі на волю. Ты змяшчыў пытанне бо калі б ты сказал ці атрымаецца сёння Трампу сказаць словы каб Лукашенко выпусціў усіх палітвязняў то мой адказ не. Вось і зразумела чаму бо Лукашенко ну не хоча весь свой залаты актыў аддаваць ні за што але тое что ну все-таки як кажуць это трек быў тое что ён ну не то что одна только сустрэча была ў Менску Келага а раней про гэта ну сведчыць шмат інфармацыі ты ж сам Тихановскі казал что яшчэ там літаральна з мінулого года пачыналіся ему размовы што рыхтуюць о вызваленне там вось і выклікалі Игорь Корней, не ведаете, он в СМИ рассказывал, это мне особисто, но это мы с ним долго говорили, не думаю, что это секрет, но еще были недзе в лютым, выкликали его, привезли там в некое цивильное помешкание, там сидели американцы, представники американских посланников, которые вот так само что-то его пытались и казали, что мы вот ведем перамовы. То бок это не один, конечно, не один день, не один визит, это протягивалось. И мы памятаем ту славутую публикацию в Нью-Йорк Таймс, что как бы есть вариант все на все, да, все палітвязні на зняццё всех санкцыяў. Так я думаю, нават Лукашенко нават на гэта не пашоў бы, паколькі ну, американскія санкцыі ему больш як некая такая палітычна-ідэалагічная перамога. В эканоміцы это ему мало што дае. Американскі, я глянуў, боюсь помылиться, ледзь не 30 миллионов долларов был товарозварот США апошні год, 24. Ну, это копейки, это ничто. И санкции можно только на калий и там банковские, которые реально имеют значение. Основные санкции европейские, основные проблемы товарозваротам з европейские, калі весь гэты ледзь не там 25-30% экспорта, которые были на Европу до 2020 года, зараз ператварыліся по-моему, в 10%, вось, то бок зменшилось намного, и гэта ему важней. Так что, ну, чисто объективно, таких подставаў для гэтага няма. Я не ведаю, якую такую прапанову можа Америка зрабіць Лукашенку, каб ён вызваліў всіх санкцыяў. Вызваліў всіх палітвязняў. Нават зняццё всіх санкцыяў не прымусіць ему вызваліць іх. Можа быть, нейкую частку, нейкіх, зноў-такі, то, што называецца самых вядомых, знакавых, але всіх і спыніць рэпрэсіі, ну, не бачу я такога, што можа прапанаваць Трамп, неважна хто, Трамп, Байден, каб на гэта пашоў Лукашенко. Ну, сапраўды, у нас учора была размова з Александром Меленкевичем, дзе ён казаў, што Лукашенко вызваляў усіх палітвязняў 2 разы за ўсю гісторыю. У 2008 годзе і ў 2015 годзе. Так. І вот узнікае пытанне, можа зараз гэтая сітуацыя паўтарыцца сапраўды, стаць трэцяй, калі Лукашенко вызваліць усіх палітвязняў, і што для гэтага, што для этого трэба? Я могу сказаць, чым перашкоды. Па-першае, тады ўжо, ну, першая хваля была в 10-11, але в 15 засталося, я баюся памыліцца, ну,
Ну, не меньше 10, немного было. Главный был это Беляцкий и Статкевич. 7 человек. Самый опошний Статкевич в 15 году. Это чисто уже было, ну, скажем, чисто для менавіта палітычнай. Это не имело значения с пункту гледжання вот, внутренней политицы. Зараз же у нас 1100, это лічба весь час, калі гэта крутится и новые з'яўляются. Вось. Это зусім іншая якасная ситуация, чем в 8-15 годзе. Потым, ну, тады ўжо, ну, Лукашенко чаму в 15-м апошніх вызваліл, бо пад страхам гэтага Крыма убачыў, якая Расія, і стал наладжваць адносіны з Захадам. Зараз ён ужо з Расіяй... Ну, в 8-м убачыў, якая дрэнная Расія на прыкладзе Грузіі, да, і пачаў наладжваць адносіны. Наладжваць з Захадам. То есть его были намного больше развязаны руки. Ён мог наладжваць адносіны з Захадам і мел большую самастойнасць, і Расія, ну, не тое, что ну, она просто на это назирала и не могла это по великим рахунку там спыніцца, больше не рабіл супер резких рухаў. Ну, он поступово там вось дошло там до 20-го года, калі уже такая антирасійская риторика была вельмі моцная и у СМИ, и памятаем, что вагнеровцев хапали и заявляли, что они в лесах еще хаваются, рыхтуют провокации супраць Беларуси. Вот, это было за некалькі там тыдняў до выборов 20-го года. Это ших, ты ведаешь, это ших этот самый Микола Статкевич разом с Сергеем Тихановским купили. Да, подговорил их, да. И ЦРУ, конечно, как потом выяснилось. Спочатку это были вагнеровцы российские, а потом яны уже, когда стали, так сказать, мириться с Россией, то скинули это все на Америку, что это все Америка вагнеровцев подговорила Беларусь приехать. Вот, так что, ну, зусім была іншая якасная ситуация, и іншая была колькость политвязняў. Лукашенко, ну, это же не пустые словы. И он, бачите, всех, кого вызволяя, так ці иначе, просто, как вот апошние гэта 14 привезли на межу, нават не дали, как Долина не хотела никуда з'язджаць, не дали магчымасці, это депортация фактычна, не вызвалення. Ті, хто выходзіць, ім фактычна ствараюць такія умовы, што людзі под пагрозай весь час зноў сесці, патыркаюцца пару месяцаў тыдняў і вымушаны там праз байсол, ну, з'язджаць ці легальна, ці нелегальна уцякаць з Беларусі. То бок ён разумее, што всіх вызвалі палітвязня, на его разумение гэта, ну, будзе нейкі патэнцыял пратэснай Беларусі, і будзе прызнанне нейкай паразы, і будзе азначаць, што вось ён настолько меняется, і людзі падымуць галаву. Это ж не 7 человек вызваліць, это 1000, і гэта, ну, нейкая знак грамадству, што да, вот я здался, рэпрэсіі спыніл, здался перад Захадам, значит, што грамадства пачне зноў падымаць галаву. Ён реально гэта не хоча, ён реально этого боится, і не ён конкретно, а вся гэта корпорация силовиков гэтага боится, якая настойвае на працягу рэпрэсіяў. І калі нейкі ж такі ж там мы бачым гэтай дыскусіі спрэчкі сярод лукашэнкаўцаў, іншыя сілы заяўляюць, што трэба неяк паасцярожней, то кожны раз выскоквае нейкі сілавік там ці его прадстаўнікі в цивільным, так сказать, чиновніцтве, якія заяўляюць, што нет, не даруем, не забудем, а будем сажаць, пакуль всіх не перасажаем. І вось у гэтай сітуацыі вельмі актуальна, мне падаецца, абмеркаваць яшчэ одну тэму, якую зараз закінулі дэмакратычныя сілы. Мы з яе таксама вот абмяркоўвалі учора з Меленкевічам наконт таго, што таксама яна не новая. Гэта тэма дыялогу. Ну, зараз, правда, кажуць пра нацыянальны дыялог, дыялог такі дэмакратычны дыялог, ці прынамсі дыялог паміж дымсіл апазіцыяй і Лукашэнкай быў таксама пры ўдзеле Віка у свой час у Беларусі, ні да чога не прывёў. Але сёння у цябе бачацца перспектывы для гэтай тэмы? Скажи, а вось за розныя эфиры ты уж признаюсь, что в сваёй вине не все твои эфиры я гляжу, не все 3-4, колькі их на дзень праводзіш, наш мне іншае жыццё ёсць, не только трэба нешта мяняць у сваім жыцці. Не признался ты, что такое магчыма в жыцці, да? Кто-то не глядел все твои 4 эфиры. Как это магчыма? Ну, я вот прикольно пытаюсь тебе, и ты за все гэтыя эфиры, за гэтыя, ну, тыдні, что прогучали от слов про диалог, знайшоў некага человека, які признался, что да, ёсць шансы, і ён адбудзецца. Про тое, што ён абавязкова адбудзецца, вот што ёсць шансы, ну не, шансы яны заўсёды ёсць. Ведаеш, як з дыназаўрам, там 50 на 50, да. Але тое, што ёсць ўсё ж такі
ну і гэтым дыялоге неабходнасць ёсць, што ён ўсё адно мусіць некалі адбыцца. Ну про гэта кажуць усе. Не, ну это як сказаць, что все люди добра, каб жылі сумленна, не рабілі злачынствы, каб мы давярялі адзін адному, не хлусілі, вось, каб не было гвалта ў нашым жыцці. Все за гэта. Ну, гэта вот прыблізна з той же оперы. А я пытаюсь, ці хто-нибудь з твоих гасцей лічыць гэта реалістычным сцэнаром на дадзены момант? Ну, тут мы таксама упираемся на дадзены момант вось цяпер, да. Вот менавіта нема. У будучым ёсць. Добра, вот я из тех, которые просто ну, не так уж люблю быть, ну, як бы, як все, але калі я нешта говорю, мне не важно, ці это падтрымлівае 99%, ці 1%, ну, калі я так лічу. Так что в дадзеным падку мне просто цікава было, які процент. Но я сярод тых, хто скептычна ставіцца да гэтай ідэі, і на дадзеным этапе і ввогуле маецца на вазе ввогуле, ну, пакуль ёсць Лукашенко. І персанальна, і палітычна ніякага дыалога ён не будзе праводзіць. И мы вспомнили это 99-й нулевой год был, Ганс-Георг Вик, которого любит матякать Зенон Станиславович Поздняк, вось, за то, что он вот там Беларусь, там немецкие интересы просовывал, российские одночасово. Вось, але, ну да, той вот один прыклад был дыалога, калі, ну, высокие даволі прадстаўнікі апозіцыі, кіраўнікі дэмакратычных партыяў былі, лідары дэмакратычных партый, а з боку ўлады былі, ну, некія там узроўня, ну, не міністраў нават, а узроўня памочнікаў, узроўня там, скажем, таких дарадцаў, по-моему, Пастухов там прыходзіў такі. Вось такого кшталту был дыалог один раз в гісторыі при Лукашенко. Зараз найменш ёсць шансаў, што ён на нейкі дыалог пойдзе. Па-першае, ён, ну, нас всіх, так сказать, дэмакратычныя сілы, там прэса, неважна каго, не ўспрымае в якасці партнера для дыалога. По-другое, ён, ну, может быть, по-свойму справедліва лічыць, што на самой справе гэтыя дэмсілы не уяўляюць ніякую, скажем, самастойнасць. Навошта мне говорить з імі, лепш я буду говорить з імі гаспадарамі, с американцамі, з захадам. Вось. І в гэтым з его пункту гледжання, да, ёсць нейкая логіка. І навошта сапраўды яму гэта, калі ён лічыць, што яны не самастойныя, яны выконваюць толькі загады захаду, хаця тут пытанне, так сказать, хто кім круціць, які хвост якім сабакам круціць, это яшчэ вельмі пытанне неадназначнае. Але вот его спрыняцце так. Па-трэцяе, ну, які на сёння, каб был бы нейкі крызісны момант, так? Так нават в крызісны момант ён не шел ні на які дыалог, ну, маецца на вазе ў жніўні 20-м. Вот калі бы дасягнули такога, ну, нейкім чынам мы, не ведаю хто, гісторыя, само дасягнулась бы нейкая сітуацыя Беларусі крызіснага моманту, жніўня 20-го, может быть, тады варта было б загаварыць пра дыалог. Зараз, якія яго падставы, калі ён, ну, скажем, эканоміка 2 гады был даволі моцны рост, зараз ён заканчивается, заробкаў маецца на вазе і доходаў. Эканоміка больш-менш нормальна, как бы з захаду реально там пагроза ему няма, з Россией все тики-токи. Што ему пагражае? Конечно, пагрозаў шмат ёсць і схаваных, і которые вылазяць, але, ну, не такая ситуация, каб ён палічыў, што з кімсьці можа пайсці на дыалог. Вось гэта асноўныя прычыны. А што тычыцца да таго, што в прынцыпе так, як это трэба ці не трэба, ну гэта нават я б не сказал дыалог, бо я вот не ведаю, кажуць прыводзіць там польскі дыалог, ну так, калі салідарнасць там за е галасавала пераважная большасць палякаў, тады гэтыя камуністы, ну, гэта разумелі і пашлі на дыалог. В некаторых іншых краінах просто тады 89-90 апозіцыя без всякого дыалога просто выигрывала выборы и приходила до лады, тады уже яны были мацней, навошта ім был дыалог с камуністамі. Той же дыалог польскі адбывался вельмі коротко, и все скончилось выборами, и все, камуністы проиграли, и дыалог скончился, навошта з проиграшамі весці дыалог. Маецца на вазе, я вот не прыхільнік такой ввогуле нават в абстрактным сэнсе гэтай ідэі. Ідэя, з іншого боку, она трошки перагукаецца з твоими 3 томами, так сказать, что беларуская ідэя, это вось дыалог, найти нешта агульнае, што нас аб'ядноўвае, это уже больш для там журналістаў, філосафаў і публіцыстаў, гэта трошки іншае. А вот непасрэдна, конкретно пра палітычны дыалог паміж рознымі палітыкамі я максімальна скептычна стаўлюся і в нашай сітуацыі з Лукашэнкам, і нават пасля Лукашэнкі в нейкай патэнцыйна будучай сітуацыі
Не ведаю, хто будзе выграваць выбары, навошта яму будзе дыалог з тым, хто іх прайграў. Ну а добра, калі мы ставім на мэту пытання ўсё ж таки нейкага нацыянальнага прымірэння пасля Лукашэнкі ўжо, як табе гэта бачыцца? Ну нейкі що ж таки там дыялог, не дыялог, але нейкі працэс мусіць быць ці не, вот калі глядзець па прыкладах той же самой Польшчы там ці іншых краінаў. У меня сегодня специфичный день, гадавіна, у кожнай свая гадавіна такая, гадавіна майго затрымання ў жніўні 20-го, калі, ну, я просто так, да нашай размовы мае дачынення і просто сёння бачыў там всякие свае старыя допісы, пагартал іх, калі, ну, там, ладно, пистолет, погоня, все это такое. На машине, коли меня уже там схопили, завалили на асфальте, то был такой момент, про который я, как бы, по-моему, в этих интервью, когда я там рассказывал про это, не рассказывал. Ну, меня уже руки за спину, и там не стяжки, а реальные наручники зачепили и посадили в эту даишную машину, которая на нас затримливала. И в этой машине на заднее сиденье посадили, так, ну, головой наперед, и гэты мент, который меня навязал на асфальте, там, ну, так, там, ну, резко, ну, немного мне бил, он просто мне там ногами там, так сказать, притиснул там, как все это. И он подумал, что справа не зробленная, вот не закончил своей працы. И вот сидеть водила, ну, так самый милициант, я на заднем, и он справа сбоку. И раптом он, зразумевши, что он как-то не доробил свою справу, он начинает меня дубасить, колотить. Я лежу в этих самых, с руками в кайданках, головой наперед, упираюсь в кресло. И вот тогда уже этой фотографии, когда я вышел там с Окрестина с синяками, это все были, потом меня уже никто не кранал, а вот этот момент, когда он меня колотил в этой машине. Вот я часом, это я там минимальная, люди-то отсидели, люди-то были до полусмерти сбитые, я уже не кажу про забитых. Я-то, коли кажусь при диалог, чему вот этот момент приуношу? Бо, ну, все ёсць, ну, как бы наше грамадства, маецца на ўвазе не беларускае, а сусветнае, ну, оно пабудавана на том, что называется непазбежнасць пакарання за злачынствы. Вось. І в розныя гістарычныя моманты, конечно, люди разумеюць, что гэта трэба часова прыглушыць, про это забыць, там, пасля нейкіх грамадзянскіх войнаў. Ну, але нават грамадзянская вайна, калі люди адзінага забіваюць, там ясна, что ніякія правілы асабліва не дзейнічаюць, але потым, калі уже в цывільным жыцці і некая дыктатура пачынае забіваць сваіх грамадзян і сажаць, то пасля звяржэння гэтай дыктатуры, это было в Аргентине, гэта было і в Чилі Піначет, то іх ужо новыя ўлады іх судзяць. Яны гэтых, ну, генералаў, военных, которые давалі загады і конкретно забівалі людзей, яны все-таки оказываются перед судом, хотя таксама там ідуць размовы про нацыянальнае прымірэнне, люди придумываюць нейкія праграмы, люди будуюць нейкія знаки там і тым помнікі, як там в Іспаніі, так, але все-таки конкретных людей, якія конкретныя рабілі злачынствы, іх трэба судзіць. Ну, у меня такое разуменне. Я абсолютно не настойваю, что это будзе мейнстримом, что калісьці скажуць, ну, давайте все забудем, каб мне это не падымаць, бо частка, але ж, ну, размова ідзе пра прымірэнне розных людзей з палітычнымі меркаваннямі, гэта так, гэта трэба. Паколькі, ну, ва ўсёй краіне ёсць розныя палітычныя меркаванні, каб нейкай дасягнуць мэты, трэба знаходзіць хоць нешта агульнае, а што не агульнае, но на яго неяк часова можа закрываць. Але, ну, маё, всякому разе, ўражанне, і оно, напэўна, будзе такое ж, оно все жыццё было без сувязі з тым, что там конкретно со мной адбылося в 20-м годзе, якщо это мінімальна, з іншымі людзьмі адбылося намного больш жорсткія рэчы. Ну, я не разумею, як это все павінна застацца, можа застацца в пэўным сэнсе без пакарання. То бок я разумею, што можа так хутчэй усё і будзе, але я выказываю сваю пазіцыю, што ў маім разуменні справядлівасці, в маім разуменні юрыдычных правілаў, в маім разуменні закона, людзі, якія катавалі, збівалі без прычыны іншых людзей, безабаронных, вось, в Окрестина в тыя дні. Там же цікавы момент был. В этой жнівеньскія дні 20-го года следчы камітэт пачаў справу па катаваннях в Окрестина. І мяне, паколькі на мой выпадак, ён стал вядомы прэсе, там, мяне выклікалі туды. Я не ведаю, цікава будзе калі-нибудь архівы, калі адкрыюцца, што с этой справай стала. Мяне выклікалі, пыталіся, там, як я лежаў в позе эмбріона, там, кого
кого я бачыў, кого я могу назваць, то яшчэ можа расказаць, ці бачыў, як я б'юць, я кажу, мяне там при затрыманні, кажа, не, мы только про Акрэціна, кажу, Акрэціна меня не били, я просто лежал мордой вниз на каменях. Вось. И просто к чему я кажу это, что была тады в жніўні заведена справа менавіта следчым камітэтам по катаваннях на Акрэціна. Ну а потым все это повернулось в іншы бок, да? Помнишь, был же момент, калі Караев вылазил, там прабачался, калі яны вот взяли такую позицию прабачаться, и нават, ну, там были сярод розных ведомстваў розныя позиции. Следчы камітэт хотел реально некаторых самые гучныя выпадки, ну, привести до закона. Але потым ім далі стоп, больш высокія ўлады, сам Лукашенко, і уже мы, помнишь, былі гэтыя агучкі ментов, которые кажуць, что типа не бойтесь, там рабіце что хочаце, паколькі что там следчы, сказано зверху, что их трэба заткнуть им рот, хай яны не выпендрываются. Вот так это все было зроблено. Так что вот так і про разуменне успрымаю гэта. Разуменне пасля нейкіх юрыдычных працэдур. Ну да, ну я перакананы, што таварышы са следчага камітэта побач з іншымі таварышамі з іншых органаў глядзяць наш эфір, таму перададзім прывітанне таварышу Сергею Кабаковічу. Як там справа по расследаванню? Можа быть, падымеце яе, але ведаеш, я тут з табой цалкам згодны ў тым сэнсе, што у свой час, як слушна заўважаў Зміцер Дашкевіч, і не толькі ён, мы не правялі не толькі пераасэнсаванне, але і не прыцягнулі да адказнасці тую кодлу карнікаў бальшавіцка-камуністычных з НКУСа КДБ, якія тварылі злачынствы і забойствы, весь гэты бальшавіцкі тэрор і ўсё астатняе. Яны так сабе у сваіх гэтых кватэрках службовых і дажылі добра ў цэнтры Мінска спакойна. Таму мы і атрымалі па выніку тое, што мы атрымалі ў выніку у выглядзе лукашэнкаўскага. Пэўныя думкі пра 91 год. Зараз таксама будуць жнівеньскія дні, там 25 жніўня будуць значаць людзі успамінаць гадавіну незалежнасці, гадавіну путча, который праваліўся. Чаму тады некаторыя кажуць, вось не даціснулі, да, в жніўні 91-го не даціснулі там камуністаў. У меня есть вельмі лёгкае тлумачэнне, таму што, ну, на той момант камуністы, як пачалі перабудову, яны весь час, ну, па-першае, саступалі, па-другое, яны праводзілі, ну, то, што можна назваць нашым цяперашнім словам лібералізацыя. Яны весь час, людзі, стала свабодная прэса, з'явіліся партыі, і вся гэта, ну, скажем, злоба, якая реально была на камуністаў людзей, яна паступова выплёскивалась. Вот менавіта был выпушчаны пар. І тады, калі ўжо здарыўся жнівень, калі здавалася, там, бяры голымі рукамі, людзі не адчувалі злобы на гэтых камуністаў. Яна вся сышла за гэтыя 5 гадоў перабудовы, калі камуністы нікога уже там не вязалі, не было уже палітычных зняволеных, нікога яны там, у нас памятаеш, 100 тысяч выходзіла там на плошчы незалежнасці рабочых, ні аднаго чалавека там не пабілі, там фактычна не было там палітзняволеных, то бок яны вельмі мякка себе паводзілі, і таму вся гэта людская злоба на гэтую папярэднюю ўладу, она паціху расплескалася, і не было такого, што ім трэба вось помсціць. І зараз зусім жа іншая сітуацыя. Бо цяперашняя лукашэнкаўская ўлада працягвае рэпрэсіі, працягвае сажаць людзей, і мы это не можам бачыць, але мы ж все скантактуем з людзьмі з Беларусі в той ці іншай ступені, і там эта злоба, яна ж нікуды не дзелася. Яна ж даволі моцна. Ясна, што людзі не могуць весь час ёй жыць, але яна, ну, кожны раз можа сплываць пры нейкіх успамінах, пры нейкіх размовах, пры нейкай сітуацыі, і гэта, ну, не тая, што момант, што вот все даруем і забудзем. Якраз-то, калі бы з нейкага там 21-го года Лукашенко бы праводзіў нейкую лібералізацыю, как было кожны раз пасля выбараў, спачатку рэпрэсіі, потым лібералізацыя, да, 10-й год, 15-й, то людзі бы ўжо і бы забылі, не было бы гэтых жадання, ну, с аднаго боку помсты, з другого боку, вот я это называю жаданне справядлівасці і юрыдычнай. Вось. І гэта вось карэнна іншая сітуацыя ад таго, што было 91. Ну вот бач, не толькі ты, Цыпкала тоже хоча юрыдычнай справядлівасці, падаў позву у польскую і брытанскую паліцыю, пракуратуру, каб яны расследавалі справу латушкі, якія паводле сцвярджэнняў прапагандысткаў лукашэнкаўскага тэлебачання і спецслужбаў хацеў падпаліць штаб 3 вось грацый.
Ну, все про это напишут, что я могу сказать. Нават каментаваць неяк цяжка. Вот ну ты не хочешь подтрымаць да, Валерия Вильямовича? Нет, не хочу. Я, дарэчы, не ўбачыў ніякіх в этих кадрах, в этих словах латушкі, якія яны працытавалі, нібыта, калі нават улічыць, што гэта не падробка, а не бачыў нічога, што бы намекал на то, што ён шоці хоча падпаліць. Вось. І ён казаў пра тое, што там правакацыі могуць быць і гэтак далей. Ну, карацей, гэта так дастаткова смешна, што Валерия Цепкала, ну, баюся, можа выставіць себе в не самым дастаткова в гумарыстычным свеце, я б сказаў так, сваёй этой справай. Добра, дзякуй, на жаль, трэба завершаць. Вот выдатный комментарий. Лукашенко глубоко фиолетово. Нужен ли он Трампу и зачем? Он же не Зеленский, который на 100%. Ну, конечно, не Зеленский. И он на 100% лічыць, что он патрэбны Путину. И глядзіць у той бок, дакладней, з усіх бакоў Путина адглядае, каб паглядзець, дзе лепш у дадзены момант яго пацалаваць. Дзякуй вялікі. Віталь Цыганкоў у нас быў у Трампа абышліся. Да. Ну, як бы абышліся, уже згадали Трампа ўсё ж таки ў сярэдзіне размовы меншай ступені. Ну колькі можна, каб ты ўжо тут на адной тэме толькі сядзеў, да, а то апанаваў. Так что Віталь Цыганкоў, палітычны аналітык, быў у нас у эфіры. Слухайте, глядзіце, чакайце двубоя выхаду, хутка ўжо пачнецца, вернется у эфир Белсата. Ну а не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада, які постоянно з вами. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.